Шановне господарство, вітаю! З вами Євген і проект про баскетбол по-білоруську. Не так давно розпочався новий сезон проекту, а разом з ним прийшли і нові цікавостки. І сьогодні я вельми радий представити вам нову рубрику «Розтлумяч», у якої я буду розповідати вам невідомі ці нагадувати про уже відомі факти, зв'язані з найлепшою гульнею в світі – баскетболом. І перший випуск нової рубрики, безумовно, буде присвячений історії нашої з вами любимої гульні. Ну що, погнали! Своеасаблівы далёкі продак гульні ў баскетбол упершыню згадваецца ў выдадзенай у Франкфурце на Майне ў 1591 годзе манаграфіі, якая распавядала пра лад жыцця і звычаі жыхароў паўночнаамерыканскіх узбярэжжаў. Там апісваецца спаборніцтва, у якім трэба кідаць мяч у мішень, сплеценую з галінак і ўсталяваную высока на слупе пасярод вялікага гульнявога поля. Гулец, які потрапляў у мішень, нават атрымліваў невялічкі прыз. Папярэднік жа сучаснага баскетболу быў створаны доктарам Джеймсом Нейсмітам у снежні 1891 года. Нейсміт быў настаўнікам фізкультуры ў міжнароднай навучальнай школе Асацыяцыі хрысціянскай моладзі ў Спрынгфілдзе, штат Масачусетс, цяпер вядомы як Спрынгфілдскі каледж. Дэканам кафедры фізычнага выхавання гэтай навучальнай установы было даручана Нейсміту прыдумаць гульню ў памяшканні, якая б дапамагла маладым спартсменам падтрымліваць форму ў халодныя зімовыя дні. І тады доктар прывязаў 2 коша з-пад персікаў да ніжніх парэнчаў балкона ў спартовай зале, падзяліў свой клас з 18 чалавек на 2 каманды па 9 гульцоў у кожнай і запрапанаваў ім спаборніцтва, мэтай якога было закінуць мяч у гэтыя кошыкі. 21 снежня 1891 года Джеймс Нейсміт апублікаваў правілы новай гульні праз выдавецтва «Трыкутнік». І іх на той момант было ўсяго 13. У той жа дзень ён папрасіў свой клас згуляць адзін выставачны матч, каб прадставіць новую гульню гледачам. Аднак не ўсім спадабалася гэтая ідэя. Так, Фрэнк Махан, адзін з вучняў доктара Нейсміта, сказаў: «Проста яшчэ адна новая гульня». Але сустрэча ўсё ж такі адбылася. І гісторыя нават захавала для нас не толькі імёны ўсіх 18 гульцоў, якія бралі ўдзел у гэтым матчы, але і імя першага гульца, які зрабіў першы ў гісторыі баскетбола рэзультатыўны кідок. Маці ж жаночага баскетболу лічыцца Сэнда Бэрансон, дарэчы, ураджэнка Віленшчыны. Неўзабаве пасля вынаходжання доктарам Нейсмітам баскетболу Бэрансон, на той момант выкладчыца фізычнай культуры з суседняга смітсаўскага каледжу, што ў горадзе Наргемптон, адправілася да Нейсміта, каб даведацца больш пра гульню. Зачараваная новым відам спорту, яна пачала арганізоўваць гульні са сваімі вучаніцамі, папярэднік крыху адкарэктаваўшы правілы. Першае ў гісторыі спаборніцтва ў жаночым баскетболе было арганізаванае па ініцыятыве Сэнды Бэрансон у Наргемптоне ў сакавіку 1892 году, то бок усяго праз некалькі месяцаў пасля стварэння самой гульні. Першае выданне стандартызаваных правілаў жаночага баскетболу, выдадзенае пры ўдзеле Сэнды Бэрансон, выйшла ў 1901 годзе. А ўвогуле, з 1899 па 1917 гады Сэнда неаднаразова дапаўняла і змяняла правілы гульні, пакуль яны нарэшце не былі прынятыя ў якасці афіцыйных.
А вось вам яшчэ 5 цікавых фактаў з гісторыі баскетболу. Ідэя гульні ў баскетбол паўстала ў Джеймса Нейсміта на аснове гульні «Качка на камні», у якую ён часта гуляў у свае дзіцячыя гады. Сэнс гэтай старадаўняй дзіцячай гульні заключаўся ў тым, што, падкідваючы невялікія каменьчыкі, трэба было збіць вялікі камень, так званую качку, з іншага, меншага камня. Першапачаткова ў кошы з-пад персікаў, у якія трэба было закідваць мяч, было дно. І таму пасля кожнага трапляння нехта, напрыклад, у выпадку са Спрынгфілдскім каледжам Нейсміта, гэта быў мясцовы дворнік, павінен быў браць драбіну і лезці даставаць мяч. Магчымасць вядзення мяча, дрыблінгу, у першапачатковым выглядзе была замацаваная ў правілах баскетболу толькі ў 1896 годзе. Да гэтага гульцы стаялі на месцы і проста перакідывалі мяч адзін аднаму. На першае ў гісторыі спаборніцтва жаночага баскетболу, праведзеныя Сэндай Бэрэнсан у сакавіку 1892 году, гледачы-мужчыны не дапускаліся. А каманды адрозніваліся паміж сабой не колерам формы, як зараз, а колерам хустак, павязаных на перадплеччах баскетбалістак. 20 снежня 1936 году упершыню было зафіксаванае выкарыстанне кідка, які змяніў усю гульню, у перспектыве павялічыўшы яе рэзультатыўнасць і відовішчнасць, а менавіта кідка адной рукой. Яго здзейсніў Хэнк Луісетці з каманды Стэнфардскага універсітэту на арэне Мэдзісон Сквер Гарден. Да гэтага ж усе гульцы кідалі двума рукамі ад узроўня кален, то бок выкарыстоўвалі так званы кідок з-пад спадніцы. Вось і падышоў да канца першы выпуск новай рубрыкі праекту пра баскетбол па-беларуску пад назвай «Растлумяч». Дарэчы, як яна вам? Тлумачэнне якіх тэмаў вы б хацелі пачуць у наступных выпусках? Пішыце вашы адказы ў каментарах і падтрымайце новую рубрыку рэпостам. А з вамі быў Яўген і праект пра баскетбол па-беларуску. Чакайце наступнага выпуску рубрыкі «Растлумяч», падпісвайцеся на соцсеткі праекту і хай будзе баскетбол!